Прывітанне YouTube, гэта зноў я, Дзіма, і гэта чарговы відос для вас. Я працягваю сваю традыцыю, як традыцыю. Я працягваю тое, што робяць усе людзі на YouTube, якія займаюцца маляваннем, якія художнікі. І сёння гэта агляд на мой скетчбук. Таму давайце паглядзім і вы паслухаеце пра гэты чырвоны мой скетчбук, тое, што было ў ім, а ў ім было шмат, я вам так скажу. Таму усім прыемнага прагляду, можаце ўключаць гэта відэо як падкаст, і неяк можна нават, я спадзяюсь, натхніцца тым, што будзе ў гэтым скетчбуку. Так, ну што, давайте глядзець на мой скетчбук. Зноў такі, як і ў першым відэо я расказваў пра сам скетчбук, гэта той же самай маркі, скетчмаркер, і мне прям падабаюцца гэтыя скетчбукі. Я не пісаў ніякага сцэнарыю да гэтага відэо, таму магчыма штосьці будзе такое. І я даўно ўжо не заглядаў сам у гэты скетчбук, бо ён весна і недзе сярэдзіна лета 25-го года. Марка Хокусая. Ну што, давайте пачынаць глядзець, што там у гэтым скетчбуку. Так, і першае гэта не першае, што я маляваў у гэтым скетчбуку. Это ўжо потым было. Мои спробы малявання алейнай пастэлью. Па праўдзе хочацца сказаць, што і ў першым былі спробы, але там былі такія пачатковыя, тут ужо больш-менш, але па праўдзе не ведаю. Гэты малюнак леапардавай дзяўчынкі такой, таксама зроблены не ў час малявання, першыя дні малявання у скетчбуку. Это ўжо напрыканцы скетчбука было зроблена. Вось. А гэта ўжо так, праўда, і 17 красавіка. Вось, як я і казаў, гэта весна 24-го. Таму вось неяк так можна нават убачыць розніцу з часам, што было і як стала. У той час я маляваў і рабіў серыю тыктокаў з дзяўчынамі, і гэта нейкі быў прыклад да гэтай серыі. Зараз я ўстаўлю некалькі тыктокаў, вы можете паглядзець, убачыць. Вось. А гэта мая год, якую я люблю, абожніваю і проста, не магу жыць без яе. Нейкія мае спробы ў форме, пошукі формы. Гэтая дзяўчынка была зроблена з натуры, спробы пошуку формы. Вось, гэта галава таксама была зроблена менавіта з натуры. Я вельмі люблю маляваць людзей з натуры, і так, каб яны не ведалі гэтага. Дызайн. Я тады быў такой, любіў такую штучку рабіць, і неяк так яно у мяне атрымлівалось. Нейкі не вельмі кайфовы разварот, дзіўны экспрэсіўны партрэт. Магчыма, з-за натуры, магчыма, не, я ўжо па праўдзе сам і не памятаю, як яно было. Таксама проста гэты разварот ідзе ў сметніцу па-шыраму. Працяг такого ж вайба, як у мінулым развароце, таму, выбачце, я нічога нават не буду казаць тут. Вось, нейкая магла быць добрая работа, плоскасці, все 5-10, але зараз я бачу, што тут нешта крывенька, тут нешта крывенька, там крывенька. Вот за то, як спісана. Мне падабаецца, вось тут ногі не прапісаны, а тут плоскасць так ёсць. Не блага, але ножкі караткаваты, па праўдзе. Зноў такі формы пошуку. Я ў гэты момант паглядзеў фільм «Северный ветер», і мне прям спадабалось, і хутчэй за ўсё я ўразіўся вось менавіта касцюмамі з гэтага фільма. Хлопчык нейкі з цэглай, магчыма, а тут пусты ліст, і магчыма гэта апісвае мой стан на той момант, што мне зусім не было па кайфу гэта ўсё рабіць.
Я бачыў крутыя фоткі, я іх пастаўляю. Гэта адзін з маіх любімых ввогуле дамоў моды Chloé. Прям вельмі мяне ўразіла, я намагаўся намаляваць штосьці такое, скетч да нейкага потым малюнка, але ручкі-то не дайшлі да гэтага ўсяго. Зноў-такі Мія год я таксама планаваў зрабіць вось менавіта такую серыю малюнкаў з Міі год, і магчыма зараз у нейкім часе я павярнусь да гэтай ідэі, таму што мне вельмі падабаецца і вельмі яна крутая акцёрка і проста прыгожая жанчына, якая мяне магчыма нават можна сказаць так натхняе. І гэта зноў-такі Мія год нейкай фотасесіі Міу-Міу, бо я бачу па форме сумачкі, што гэта Міу-Міу. Так, магчыма, гэта ўжо апошняя будзе Мія год з фільма «Максім». Недзе я, магчыма, браў скріншот менавіта з гэтага фільма, але магу і блытаць. І нейкі незразумелы партрэт, які мог атрымацца, але штосьці пайшло не так. Як бачыце, фармат А4, але я его выкарыстоўваю зусім як бы не жалеючы і люблю адзін малюнак вось на фігуру. Зараз трошачкі змянілась моя палітыка ў гэтым, але што ты зробіш? Я вам схлусіл, кажучы, што гэта была апошняя Мія год. Нет, вось яшчэ адна Мія год, і гэта дакладна я магу быць упэўненым. Скріншот з фільма не Максім, а Ікс. Першы фільм. Тут мне зразумела по форме кароткія ручкі мне неяк не падабаецца. Колеры, да, прикольныя. Гэта, дарэчы, акварэльныя алоўкі, якія я ў гэты час набыў, і зараз яны выглядаюць вось такімі карапузамі. Так, вы можете заўважыць так, што зусім нейкія пустыя старонкі, лісты, якія я просто аставіў вось не замалёванымі нічым. Магчыма, у меня быў такі час. Форма ног, сумкі, нейкія партрэты, магчыма, з натуры, магчыма, не. Неяк так. Нават па-шыраму каментаваць тут няма што. Так, гэта весна, коцікі, кветачкі. Я планаваў зрабіць, мне сказалі зрабіць нейкія штучкі. Я думаў зрабіць вось такія мілыя утульныя паштоўкі з катамі, але атрымаліся роспісы на талерках. Да, я зараз паўставляю прыклады фотак, якія я адкапаў дзесьці. Намаганне маі першыя нешта лініі маляваць. Я тады вырашыў, я хачу намаляваць штосьці лініі. І вось тут вы можете бачыць мои першыя патугі малявання ліній толькі. Тут яно адпечаталось, і штосьці пайшло не так. А вось гэта я рабіў накіды па прэвьюшкі для першага майго відэо. Вось так. І дзяўчынка, дарэчы, неблага выглядае на чыстым такім белым фоне, замалёваная зелёным, такая на нюансах пабудованая, аднакаляровая. Прикольно. Так, а тут мне было у той момант, я памятаю, не вельмі вайбова, не вельмі круто было, можна сказаць, нават сумна. Я тады глядзеў 120 дзён Садома і рабіў нейкія замалёўкі ў той час з гэтага фільма. Не падобны на Іва Сен-Лорана. Неяк не вельмі крута летаючая галава выглядае. Тут цікавая такая форма. Это зноў-такі Ів Сен-Лоран. Я ў той момант паглядзеў фільм, боже, як ён завецца, магчыма, проста Ів Сен-Лоран. Вось я тады глядзеў два фільмы. Я Ів Сен-Лоран і Ів Сен-Лоран, калі я вам зараз не схлушу. Яны так завуцца, і
Я тады быў натхнёны гэтым усім. Так, дзяўчынка. І тут чамусьці паплыла сама папера, ліст. Магчыма, я штосьці там рабіў ужо фарбамі. Таму давайте, зноў такі прапусціў проста, а чаму бы і не. Магчыма, таму ён і скончыўся. Ага, бачыце, тут была палітра, якая прыклеена была. Вось такі малюнак. Вельмі цікавы. Карціны. Чалавек, штосьці магло быць з гэтага прыкольна, але яно засталось як такі проста малюнашак у скетчбуку. Голова, вушы круг, вось так. Нага і пакемоны. Калі вы не ведаеце мяне, калі вы не адчулі мой вайб дагэтуль, я вельмі люблю пакемонов. І можа быць калі-небудзь яны будуць выкарыстаны ў маіх малюнках. Штосьці мяне ў гэтым скетчбуку цяне на вялікія маштабы, прям закрыць увесь скетчбук А4, але не маленькімі нейкімі прикольнымі малюначкамі, а вось просто нафігачыць адну велічэзную форму. І вельмі прикольна падабаецца, як яно надрукавала, адпечатала на іншай старонкі, адзеркалена. Так, і я памятаю, што з гэтага моманту ўжо будуць ісці больш-менш нармальныя работы, бо я неяк пачаў больш маляваць у гэтым скетчбуку з гэтага моманту. Па колеру гэта хутчэй за ўсё аловак. Так, гэта аловак, таму што я падумаў, неяк ён так закрыт, быццам гэта акварель. Нет, гэта аловак, гэта ўсё аловак. Так, а гэта я намагаўся хуценька зрабіць накід з маёй работы. Вось яна, мне яна вельмі падабаецца, А4 гэта было зроблена яшчэ у 24-м годзе восенню. Я тады глядзеў на гэтую работу, і мне прям яна вельмі падабалась. Зноў-такі штосьці было ва мне цікавае, штосьці сумнае такое, што я маляваў вось такіх гратэскавых мужикоў, ввогуле голых людзей, на ўвесь ліст. Прикольны такі Карл Лагерфельд. Мне прям падабаецца, як я тут падмазаў нешта, тут, акрыл. Вось гэта штосьці сапраўды вельмі крутое адкрыццё было ў 24-м годзе і працягваецца дагэтуль. Вельмі круты матэрыял, і раю усім паспрабаваць, калі вы гэта не рабілі. Асабліва з прымесю іншых матэрыялаў, як алоўкі, маркеры і ўсё астатняе. Яно выглядае вельмі прикольна. Зноў-такі дадатковы да мінулай карціны, такі ж самы голы мужичок з велічэзнымі такімі лапамі і дзяўчынка стылізованая, нейкая, недамалёваная. Вось неяк так. Так, тут я ўжо, праўда, не памятаю, навошта я маляваў гэтыя накіды на такую тэму беларускую, да, тыповую беларускую тэму. Але мне падабаюцца яны так падзелены, цікава. Вось гэтая дзяўчынка не вельмі, але калі я выкінуць, будзе выглядаць не вельмі прикольна. Зноў-такі Мія год. Магчыма, трэба назваць гэты скетчбук, дзе я малюю адну Мію год. Гэта, хутчэй за ўсё, яна таксама. Усё намалёвана акрылам, але я ў гэты час яшчэ прыкупіў сабе лак для акрыла і намаляваў. У мяне тады не было белого акрыла, я выкарыстаў гуаш, і бачыце, трошкі яно так з дымком атрымалось, калі я лакам пакрываў. І ўсё ж такі, зноў Мія год, куды можна без яе. Акрыл, але штосьці тут пайшло не па прапорцыям. А можа і ўсё, і нармальна. Но мне здаецца, тут штосьці не так, але па колеру все добра, і гэты зелёненькія круты. Ну, такі аставіў, чаму і не, хай будзе больш прасторы тут. Гэта ўжо пастэль. І гэта з натуры, больш-менш так стылізована. Такая дзяўчынка. І аставіў, таму што, калі б я тут нешта намаляваў і не пакрыў бы зразу лакам, то ўсё было прям брудна. Бачыце, яно
с часам адпечатваецца, таму што не пакрытая лакам. І вось неяк таксама моя прычына, чаму я не маляваў нічога, таму што будзе брудна. Лепш на новыя старонкі. Зноў такі вось гэта ўжо больш-менш так спробуй намаляваць акадэмічна, можна так сказаць, але па праўдзе штосьці тут пайшло зусім не так. І вось бачыце, адпечатваецца і такі бруд выходзіць на гэтай усей старонкі. Рухаемся далей, і ўжо, ось як я казаў, я вучыўся, намагаўся неяк валодаць гэты матэрыял алейную пастэль. Тут ужо нейкія прымесі, не проста малявання, а ўжо неяк больш-менш з колерам працы, з працы з матэрыялам, і ўжо выглядае нават неблага, можна сказаць так. Тут трошачкі не так, но па колеру раскідана, недзе зроблен такі градыент колеру, таму неблага нават выглядае і гэтая старонка. Казаў толькі што пра колер і ўсё такое, але тут колер ён такі брудны, таму што і чорны ёсць, і вось гэты такі жоўты колер, але ведаеце, так паглядзець, быццам яна адчуваецца трупам, то бок нежывой колер, і не так уж і блага. Так, а гэта зноў такі дом моды Chloe, нейкая, напэўна, не з новых калекцый, штосьці з старага. Наўрад ці я адшукаю, калі буду манціраваць гэта ўсё, але вось паверце мне на слова, што гэта Chloe. Віктор Любішкін. Ён тады схадзіў у перукарню, а потым адносна з гэтым часам я таксама схадзіў, і у меня такая же фрызура стала. Не ведаю. Так, вось яшчэ адна спроба малявання пастэлью. Мне вельмі падабаецца колер, як я тут вучыўся. Такі разварот. Так, а ў гэты час я яшчэ купіў сабе чарніла, медузы, штосьці такое, і прабаваў намаляваць лініі. Але мне не спадабалася, таму што яна высыхала і станавілась белее. Я неяк не апанаваў гэтую яшчэ спробу. Давайте оставим каментарый. Мне шчыра, я не ведаю, што казаць на гэтую старонку. Вельмі цікавы лінейны такі малюнак, па колеру я зафарбаваў. Мне чамусьці яна прываблівае. І такая поза, і па колеру раскіна, і сам гэты одяг, у які яна апранута, вельмі прикольна выглядае. І тое, што скура, яна не зафарбована, вайб сапраўднага такога дизайнера одягу атрымліваецца быццам. Тут неяк так. Мне таксама падабаецца, вось як тут нічога не намалёвана, да, і простенькая так намалёваная лінейная работка. Чаму не? Зноў такі, гэта я шукаў, што мне зрабіць, то бок, што мне маляваць на фон майго другога відэо. Там, дарэчы, паглядзець, я там адказваю на пытанні, якія задавалі мне ў тэлеграм-канале. Магчыма, калі-небудзь я зраблю тое ж самае, каб вы задавалі свае пытанні, пішыце ў каментарах пад гэтым відэо, і я ўжо там адкажу. А можа, калі іх будзе шмат, і калі я буду папулярным, то зніму асобнае відэо. А гэта я акварелькай памаляваў, вось так. Мне не падабаецца маляваць акварелю велічэзныя работы, а вось штосьці маленькае, там недзе, каб яно расплылось, трошачкі так, сяк. Гэта прикольна, правда. І вось тое, што я рабіў у другім відэо. Тут у мяне не атрымалось, хаця, ў прынцыпе, ўсё нормально. Я тады трошачкі, не атрымалось. Вось, і ў іншы раз, калі я спрабаваў, усё пайшло так, мне спадабалось, і ўжо я рабіў гэта. Я прыкупіў сабе лінер і маляваў штось такое. Зноў-такі паўтарусь, каб навучыцца маляваць менавіта лініі, бо я вельмі захапляюсь работамі іншых людзей, якія могуць маляваць лініямі, а я, як лох, не магу. І зноў-такі была выкарыстана старонка пад палітру. А гэта
Жан-Мішель Баскія. Мне вельмі падабаецца гэты художнік. І я застилізаваў яго такую форму пад нейкія вобразы яго малюнкаў і выглядае прям вельмі прикольна. Хаця форма мне не вельмі падабаецца ног, тут штосьці незразумела, але сама як ідэя і калі б я зрабіць у колеру, было прям прикольна. Ну, Balenciaga і все пусто. Ну, а чаму б і не? Зноў такі паглядзіце на лінію, то бок ужо больш-менш нейкія патугі маляваць лініі мне не проста атрымліваюцца, а нават такі кайф ідзе. Вось таксама лініі трошечкі тут наблытана недзе, але у прынцыпе ужо больш-менш намаганне ідзе у добры. Таму калі у вас штосьці не атрымліваецца, проста рабіце больш і яно выйдзе ў нейкую прикольную тему. Вось я спалучыў лінер, я спачатку маляваў лінерам, а потым взял і ўсё гэта зафарбаваў акварелькай. Нейкую дзяўчынка, магчыма, яна з натуры была зроблена. Гэта Сен-Лоран, сукенка Сен-Лорана. Такая фотка была прикольная, вось я вырашыў намаляваць лёгенькі такі. Хлопчык, краявід быў з натуры, таму бачыце, што, калі вы думаеце, боже, што гэта такое, паглядзіце на краявід, які зроблены з натуры. То бок краявіды я зусім не ўмею маляваць. Гэта Balenciaga зноў такі. Калі мяне памяць не памыляе, гэта апошні куцюр Дэмны. Гэта я нават не ведаю, што казаць. Так, а тут ёсць пра што расказаць. Мне пісалі, што ёсць такая магчымасць паўдзельнічаць у нейкім конкурсе на комікс, які будзе надрукаваны, а я коміксы ніколі не маляваў, і для мяне гэта было штосьці дзіўнае. І я намагаўся зрабіць такую раскадроўку, такую жыццёвы прикол, дзе дзяўчына прачынаецца, яна падае, устае, чысціць свае зубы, і тут кацяня увесь гэты момант знаходіцца, апранаецца, але на куртке ляжыць котка, і яна не можа ніяк апрануцца, пераапранаецца, таму што яна там ляжыць і пакідае дом, а котка ўсё працягвае маляваць. І вось такі быў персанаж, менавіта іх, штосьці такое першае, але стылізованыя намаганні, але, па праўдзе атрымалася не вельмі. І гэта адзінае, што было. Больш я спроб такіх не рабіў. То бок я не працягваў гэта ўсё маляваць, таму што, не пайшло. Гэта Ксюша. Мы сустрэлись, мы ехалі тады ў Менск, я ўжо не памятаю, дзеля чаго, магчыма, гэта быў салон, магчыма, штосьці яшчэ было, вось, але, да, прыемна было памаляваць. А гэта накід да маей работы, якая была зроблена для салона і атрымала, я б не сказал, што велічэзную люцейшую крытыку на прыёме як заявка, але я заявіў пры сябе ў гэты раз, але скажу так, што аніякага плагіята, намаганняў не было. Дзяўчынка ў сукенкі Сен-Лорана, карціна Мандріана, нумар 1. І мы, я ўжо памятаю, гэта ўжо быў пачатак лета. Вось так мы ўжо прыйшлі да лета 25-го года. Нейкія замалёўкі дзяўчын, позы, ручкі. Гэта вось касцёл пастэлью зроблены, такі канструктыўны, стылізованы, неблага зроблены, мне па праўдзе падабаецца. Пастэлю малюнкі людзей з натуры, бачыце, я таксама дадаю, але тут у кампазіцыі ніяк яна не ўпісваецца, але давайте гэта проста прыймем. Зноў такі з натуры, але спалучэнне людзей, якія праходзілі побач мяне у гэтым усім. То бок ідзе дзяўчына нейкая, взял форму, там убачыў хлопцаў у шырокіх штанінах, намаляваў іх, таму што я паспеў, вось так, нейкія там боты ў іншага, ремашок там той, колер так, і атрымалось вось нешта зусім асаблівае ад людзей, якія праходзілі, але спалучанае вось дзякуючы гэтым людзям. Так,
Мия Гот у окулярах Міо Міо, Жан-Поль Готье, аўтапартрэт мой такой лініі, таксама з натуры. Ну, в прынцыпе, ўсё расказал пра гэтую старонку. Цікавая такая намалёваная лінія з натуры краявід. Вось такая скульптура, мне прямо яна нагадвае штосьці ад Маціса. Прикольна. І бабуля, якая сядзіць, таксама з натуры, ручкі складзены, як быццам ты вучышся ў акадэміі, але вось, ну, неяк так, да, чаму не. Клоя. Таксама ў гэты час яны апублікавалі вельмі крутыя фоткі, якімі я быў уражан, вельмі быў уражан, а гэта дзяўчынка, напэўна, таксама з натуры ў такім сарафане летнім. Рухаемся далей. Вось пра тое, што я казаў, гэта ачмурэнныя проста фоткі, якія былі выкарыстаны мной з Клоі. І мне, у прынцыпе, вельмі падабаецца, як я тут маляваў лініі. Узгадайце тое, што вы бачылі ў першыя мои намаганні, і тое, што зараз, у прынцыпе, я не так і блага развіўся ў гэтым. І мне, зараз кажучы, у 26-м годзе вельмі падабаецца маляваць менавіта лініі. Так, гэта Маквін, коцік, які жыў у мяне. Я яго вельмі любіў. Правда. Малёк зваць, таму вось так. І таксама вельмі падабаецца, як я тут маляваў. Маляваць профіль вельмі цяжка, адно з самых складаных поз галавы, то бок ракурсаў галавы, але тут, у прынцыпе, яны зроблены не так уж і блага. Так, ну тут уже ідуць такія замалёўкі з натуры. Бачыце, розныя людзі і лініі. Намагаўся лініі, Бургер Кинг, у якім я сидзеў. Цёткі, мужыкі, дзяўчынкі, дзеды усатыя, цётка такая грубая, дзед з носом таким, сумачка Прада, нага, складачка, ну, неблага. Вось такі грубы чалавек, вось такі грубы чалавек, зноў Бургер Кинг, вось яны тут працуюць. Дзяўчынка такая мілая, хутчэй за ўсё з натуры, стылізованая так, чаму не. Вось таксама, гэта ўсё было зроблена ў адзін дзень, і па праўдзе гэта ўжо была ноч, і я быў у такой не вельмі, сказаць, камфортнай кампаніі, і я маляваў вось такого ціпочка. Гэта было вельмі дзіўная ноч. Дзіўна, што не была яна на Малінаўкі. Усе дзіўныя ночы, якія адбываюцца ў Менску ў мяне, яны не адбываюцца менавіта на Малінаўкі, але ў гэты раз не там. На ўсходзе было. Тут мои нейкія патугі таксама намаляваць штосьці прикольнае, дызайнерскае. Ось такая дзяўчынка. Тут гэта Клоя, бабуля з сігаретай, Маржела, сумка Біркін. У той час хайпануў продаж Біркін за да халеры бабак. Ось, яны былі на хайпе. Штосьці написано французском, Матис, рыбка такая, котик, дзяўчынка прикольная, милая вельмі дзяўчынка. Так, ну і гэта ўжо апошнія мои старонкі у гэтым скетчбуку. Вось такі краявід з машынай, белая, чорная, серая, стрымленая такая кампазіцыя. Мне нават яна нагадвае, то бок тут адчуваецца паветра і нагадвае укіё японская. Своей простотой, своими такими заливками, некий типок. И вот такі з сумочкой пасанчик атрымаўся у мяне. І гэта апошні разварот. Ну, вось такі скетчбук атрымаўся. Прывітанне, гэта Дзіма з монтажкі. Вы паглядзелі зараз мой ролик пра скетчбук. І бачыце, у мяне ёсць яшчэ некалькі скетчбукаў, якія старыя, пачынаючы, можа, з нейкага 23-го года. І там шмат крінжа, таму, ну, слухайце, гэта цікава будзе ўбачыць, таму пішыце, ці сапраўды цікавая рэч. І дзякуй за прагляд. Нагадваю пра свой тэлеграм-канал, інстаграм, тыкток, ну, ўсё гэтую лухту, якую вы тут разумееце. Усім дзякую, усіх люблю, папа, абдымаю.